Безумоўна, мы хацелі рабіць так, каб сённяшні фэст праходзіў суцэльны дзень. І для кагосьці гэта зарана, хтосьці яшчэ не даехаў. Мы чакаем, што найбольш будзе наведнікаў каля ад 4, ад 16 гадзін. Але я думаю, што той, хто прыехаў вось у гэтыя хвіліны, вось якраз у гэты час, ніколькі не пашкадуе. Акрамя таго, што сапраўды надвор'е нам спрыяе, і я хачу, каб вы гэта ўсё ж такі падзякавалі пану Богу за тое, што нам усё ж такі спрыяе надвор'е. Я хацеў бы яшчэ, канешне, сказаць, што вельмі, вельмі цікавыя, адметныя, якасныя і творчыя гурты мы вырашылі прапанаваць выступ ім менавіта ў дзень. Дзеля чаго? Каб вось старт, самы пачатак фестывалю адбываўся не як раскрутка, не хто-то там распачынае, нехта там нагрывае, а каб адразу на нашай сцэне мы адчулі, што нам горача і што ў нас огонь, што ў нас самыя запальныя, самыя якасныя гурты распачынаюць усё з самага пачатку. А з таго каласка бочка жыта наросла. Базар! Запрашаю ўсіх на танцы! Раковяк! Ехала мазур да млына, стукла ў яго кабыла. А ой, бяда мішняна, што вясёлы вы да так, танчыць кракавяка, бяды няма. Стукла ў яго кабыла, легенда война, як стояли дялиці, легенда война. Ой, бяда мішняна, што вясёлы вы да так, танчыць кракавяка, бяды няма. Вельмі старая песня, запісаная Паўлам Шэйнам 19 стагоддзі, таксама з дударскага рэпертуара, завецца «Дуда весялуха». Цікава тым, што гэта песня Дзякую. О, зато после нас вам так захочется потанчить. А то с нами так весело просто. Ребята, только около осторожно около стола, хорошо? А то если мы тут все скинем, у нас не будет больше пузырей. Опа! Все. Спасибо. Ну вы ўжо пазналі, гэта цяцерка! Гульня наша вядомая. Далучайцеся, калі ласка. Хлопчыкі ў адзін шэраг і дзяўчаткі ў другі. І лавіце адзін аднаго. Цяцерку пасу дывок я, на зялёным лугу дывок я, цяцерка пад хвост дывок я цяцерку за хвост дывок я. Вось становяцца хлопцы ў адзін шэраг. І ловіць хлопец дзяўчыну. Вось ён яе вядзе. Былі ў бацькі тры сыны дывок я, усе яны васелі дывок я, адзін коні пасе дывок я, другі лапці пляце дывок я. Самыя вядомыя беларускія танцы мы перабралі. Эта песня вам уже знакома, и она мае назву «Чаго ты лося?». Хто ведае, трэба плёскаць у далоні, каб сённяшні вечар быў яшчэ лепей.